Беларуская адна з самых меладычных моў свету. І 21 лютага ў яе будзе свята. Беларусь разам з усёй планетай адзначыць Дзень роднай мовы. Святу ўжо 20 год. Наша здымачная група таксама далучылася да гэтай даты і выйшла на вуліцы Астраўца. Мы спыталі людзей, якія радкі беларускіх паэтаў яны ведаюць на памяць. Ну, мне ўзгадваюцца радкі нашага беларускага пісьменніка Якуба Коласа. «Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Не раз утомлены дарогай, то вясны маёй убогай, к табе я ў думках залятаю і там душою спачываю». Вось так. От прадедаў спокон веков мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны і лесу шэлест верасны, і ў поле дуб апалены. Касіў ясь канюшыну, касіў ясь канюшыну, паглядаў на дзяўчыну. Паглядаў на дзяўчыну, а дзяўчына жыта жала, а дзяўчына жыта жала, а дзяўчына жыта жала. Ды на яся паглядала. Мой мілы таварыш, мой лётчык, вазьмі ты з сабою мяне. Я, ведай, вялікі ўжо хлопчык і ўмею ўжо лётаць во сне. Зорка Венера зышла над зямлёю, светлыя згадкі з сабой прынесла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера зышла. З гэтай пары я пачаў углядацца ў неба начное, ды і зорку шукаў, ціхім каханнем табе разгарацца. З гэтай пары я пачаў. Але расстацца нам час наступае. Пэўна, ўжо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час.